ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, у тебе что-то с голосом? Ты захворела? Не, усё ў парадку. Просто гаварыце цішэй. Чаму? Хтосьці спіць, але час прачынацца і глядзець добраранак. Ды ніхто не спіць. Просто мы можам спудзіць новага знаёмага. І хто ж такі палахлівы? Напэўна, хтосьці зусім маленькі. Наадварот, вялізны, але асцярожны. Дык давайте хутчэй знаёміцца з асцярожным великаном бліжэй. Пагадзіцеся, нечаканая сустрэча з ласём уражвае. Па-першае, аказваецца, гэта вельмі буйная жывёла. Не паспрачаешся. Па-другое, здзіўляе яго асцярожнасць. Нягледзячы на габарыты, лось паводзіць сябе настолькі ціха, што можна не заўважыць яго, нават калі знаходзіся ўсяго ў некалькіх метрах. Кася, а нам побач з гэтымі великанамі бяспечна знаходзіцца. Абсалютна! На самой справе ласі нясмелыя і лагодныя. Характар у іх зусім не агрэсіўны. Гэта здорово. А той вялізны звер з такімі моцнымі рагамі мог бы напалохаць любога. По памеры рагоў у самцоў ласёў няма канкурэнтаў сярод млекакормячых. Размах рагоў даходзіць амаль да 2 метраў, а вага дасягае 30 кілаграмаў. Ну і ну, насіць такі цяжар на галаве. А чаму у некаторых ласёў рагоў няма? Гэта самкі. У іх рогі сапраўды адсутнічаюць. Цікава, а чым харчуюцца ласі? Напэўна, таким великанам патрабуецца вельмі много ежы. Сапраўды нямала. Улетку дарослы самец з'ядае да 35 кілаграмаў расліннай ежы. Узімку да 15 кілаграмаў. Вось гэта апетыт. Менавіта таму у ежу ідзе ўсё, што расце. Лісце, лішайнікі, мох, трава. Жывёл можна ўбачыць на просеках, дзе яны з апетытам уплятаюць скрыпень альбо шчаўе. Нейкая сумная дыета атрымліваецца. Ніякіх табе прысмакаў. Не перажывай, ядуць ласі і смачненькае. Лясныя ягады і грыбы. Не грэбуюць нават мухаморамі, але выключна ў лячэбных мэтах. Якія разумныя жывёлы. І даволі трывалыя. За дзень могуць прайсці да 15 кіламетраў. А навошта ім столькі хадзіць? Ну, напрыклад, у пошуках солі. Ласям, як і іншым парнакапытным, соль неабходна. Значыць, яны шукаюць саланчакі? Альбо выходзяць на дарогі, каб злізваць соль, якой пасыпаюць трасы падчас галалёду. Кася, дзякуй за цікавае знаёмства з такімі велічнымі жывёламі. Ганаруся, што гэтых волатаў можна сустрэць у нас, у Беларусі. І цудоўна, што ў нас атрымалася ўбачыць ласёў так блізка. Вам спадабалася? Значыць, я малайчына. Малайчына. І я заслугоўваю мультфільм. Буду глядзець яго разам з вамі і гледачамі. Мы згодныя. Мультфільм «Сябры». А зараз... Я прапаную пагуляць. У што, Кася? О, у глядзелкі. Можам і пагуляць, калі хочаш, але не зараз. Чаму? Таму што гледачы не змогуць гуляць з намі. Сапраўды, зараз час не для гульняў, а для таго, каб дзяліцца з нашымі сябрамі-гледачамі цікавай і карыснай інфармацыяй. А я хацела падзяліцца радасцю. Гэта якой? Я майстар гульні у глядзелкі. Можна сказаць, чэмпіён. Я на занятках літаральна ўсіх абыгрываю. Кася, а якія правілы ў гульні, якая табе так падабаецца? Лесік, ты не ведаеш, як гуляць у глядзелкі? Вось дык-но. Разумнік. І няма чаго смяяцца, Кася. Чагосьці не ведаць зусім не сорамна. І дзецям, і нават дарослым. Ой, гэта правільна. Прабач, Лесік, я і не смяялася амаль. Я проста здзівілася, што такі разумнік, як Лесік, не ведае правілаў простай гульні. Каб гуляць у глядзелкі, трэба проста сесці насупраць адзін аднаго і глядзець у вочы саперніку. І ўсё? Не ўсё. Ні ў якім разе нельга маргаць. Хто першы маргне, той прайграў.
Карыснага ў тваёй любімай гульні, шчыра кажучы, малавата, Кася. Ну і што? Затое гэта весела. Я магу ў глядзелкі гуляць колькі заўгодна, хоць цэлы дзень. А вось гэтага, між іншым, рабіць ні ў якім разе нельга. Гэта чаму? Што можа быць шкоднага ў простых глядзелках? Шкодна доўга не маргаць, вось што. Ды ну, ты выдумляеш. Зусім не. Вось як вы лічыце, для чаго мы маргаем? А сапраўды для чаго? Раскажы, цікава. Спачатку трэба сказаць, што наш мозг не аддае вачам каманду маргаць, як дае каманды рухацца рукам, нагам, галаве і тулаву. А як тады мы маргаем? Проста наш арганізм сам ведае, калі трэба маргнуць. І для чаго мы гэта робім? Справа ў тым, што паверхня вока вельмі далікатная. Ёй трэба пастаяннае і раўнамернае змочванне слёзнай вадкасцю. Таму ў вельмі сухім ці спякотным месцы мы пачынаем маргаць часцей? Правільна, Вара. А яшчэ марганне ачышчае вока, дапамагае выдаляць з яго дробныя парушынкі. Таму ў пакоі, дзе шмат пылу, мы таксама маргаем часцей. Менавіта. Калі нам нешта трапіла ў вока, мы маргаем, пакуль не ачысцім яго. Такім чынам, калі б мы не маргалі, нашы вочы хутка выйшлі б са строю. Лесік, ты мяне напалоху. Калі не маргаць, так шкодна? А можа, мне і ў глядзелкі не гуляць? Калі ты не будзеш рабіць гэта вельмі часта і доўга, нічога страшнага з табой не здарыцца. Добра, супакою. А калі мы глядзім мульцікі, мы ж маргаем? О, правільнае пытанне, Варачка. Глядзець мультфільмы не шкодна для вочак. Калі не сядзець вельмі блізка ля экранаў і рабіць перапынкі, добрыя мульцікі глядзець нават карысна. Таму што яны настрой паляпшаюць. Усе нашы гледачы гэта ведаюць. Вось і добра. Давайце даглядзець мульцік, сябры. А зараз пытанне для ўсіх. Ці ведаеце вы, навошта патрэбны рогі птушкам-насарогам? Я ведаю адказ. Ого, якая ты малайчына, Кася. Птушкам-насарогам рогі не патрэбны, бо такіх птушак увогуле не існуе. Гэта было пытанне з падвохам, так, Лесік? Не так, Кася. О, хочаш сказаць, бываюць птушкі-насарогі? Здаецца, я штосьці чула пра іх. Ну ідзі восы. Дык вы хочаце даведацца, навошта птушкам рогі? Вельмі хочам. Птушкі-насарогі, ці як іх яшчэ называюць, кала, адны з самых незвычайных насельнікаў трапічных лясоў Азіі і Афрыкі. З гэтым не паспрачаешся. О, глядзіце, якія вялікія ў іх дзюбы, а зверху яшчэ і рог. О, навошта ён? Для вельмі важнай справы. Самцы кала дзюбамі залепліваюць уваход у дупло, дзе ў гэты момант самка сядзіць на яйках. Ого-го, значыць так птушкі абараняюць сям'ю ад драпежнікаў? Менавіта. Ну, правільна, тонкім клювам сцяну не пабудуеш. А яна павінна быць даволі трывалай, толькі з маленькай шчылінай, каб перадаваць у гняздо ежу. Атрымліваецца сапраўднае гняздо-крэпасць. Але рог кала выкарыстоўваюць не толькі для будаўніцтва. А для чаго яшчэ? Ён робіць голас птушак больш гучным, як мікрафон. Распавядае пра ўзрост і здароўе пернатых. А яшчэ гэты рог бывае такім прыгожым, рознакаляровым. І гэта таксама яго прызначэнне. Па стыльнай дзюбе птушкі пазнаюць суродзічаў. Вось, аказваецца, які карысны рог. О, ніколі не думала, што птушкі могуць быць рагатымі. Нічога не скажаш, здзівіў, Лесік. Цяпер будзем ведаць, навошта птушцы-насарогу рог. Цікава, а мульцікі пра гэтых дзівосных пярнатых няма? Можа, і ёсць. Тады адшукай нам яго, калі ласка. Зараз? Не, зараз не трэба. Пакуль мы можам паглядзець і іншы. Фу, мультфільм, сябры. А зараз будзем развітвацца.
Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе цудоўна. Корыстно и паспяхова. А самое галоўнае весело. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!